Усім прывітанне, сябры. Мяне клічуць Янка, вы на канале Янка Тэхнік. Перад вами зараз у кадры мой MacBook Pro 13 MIT 2010 на Core 2 Duo, 10 гигабайт аператыўнай памяці, 256 SSD, новая батарэя у яго стаіць ужо як год, амаль нават 2. Вось. Відэакарта NVIDIA GeForce 327 на 256 мегабайт відэапамяці. Да, гэты MacBook яшчэ знаходзіцца ў працоўным стане, ён працуе. Гэты MacBook яшчэ знаходзіцца ў працоўным стане, ён працуе на апошняй для сябе версіі macOS 10.13.6 High Sierra. Вось. У прынцыпе, для браузера яшчэ зараз, для тэлеграма, для дакументаў яго хапляе. Але не толькі браузерам, не толькі дакументамі я займаюся. Да, я на ім умудраўся манціраваць відэа, умудраўся неяк зводзіць песні ў рэперы, запісваць, але мне патрэбна машынка, якая зможа гэта ўсё рабіць занадта хутчэй. Таму што для гэтага MacBook'а нават відэа ў Full HD 25-30 кадраў за секунду у Final Cut'е манціруюцца вельмі дрэнна, і каб іх зманціраваць, трэба што правільна, трэба проксі ствараць. У дамашнім карыстанні ў мяне стаіць iMac 21.5 2011 года, у ім 32 гигабайта аператыўнай памяці, Intel Core i5, відэакартка ўжо AMD Radeon, там нейкая на 512 мегабайт відэапамяці, SSD на 250, і ён таксама працуе на апошняй для сябе macOS 10.13.6, але ён вельмі файна мне падыходзіць для такой працы домашняй, то бок у мяне невялічкая домашняя студыя гуказапісу, і ён вельмі файна спраўляецца з звядзеннем музыкі, стварэннем аранжыровак, песень, да яго падвучана ўсё, ты прыходзіш дамоў, сеў і пачынаеш працаваць. Таксама я і на ім манцірую відэо ў Final Cut'е, і ўжо ён даволі файна манціруе для сваіх год, нават без проксі файлаў. Дык вось, сябры, аб чым гэта я? Мне гэты MacBook, які вось я зараз паказаў, я яго браў для таго, каб пісаць канспекты ў каледжы. У каледжы я адвучыўся, цяпер канспекты я не пішу, ну і патрэбна машынка, якая бы справлялася з монтажом відэа, шортс, пакраскай відэа, запісам песень, зведзеннем песен у палявых умовах, і мною быў прыдбаны MacBook Pro 15 2017 года у максімальнай камплектацыі, то бок 16 аператывы, 512 SSD, дыскрэтная відэакартка AMD на 4 гигабайта відэапамяці і яшчэ ўбудаваны працэсар відэакарта. Карацей, вось гэты малыш. Па бакам у яго толькі Type-C раз'ёмы. Вось, у прынцыпе, я накуплю донгаву сюды і буду кайфаваць, але проста пакарыстаўшыся ім 24 гадзіны, я зразумеў, што гэты MacBook нават на галаву мацней, чым той же самы мой iMac, які ў мяне стаіць дома. Які вынік я зрабіў? Да пакуль ніякі, нехта карыстаецца ім як такой станцыяй. Ось у мінулага ўладальніка ён стаяў проста падлучаны да док-станцыі на зарадцы ўвесь час, і да знешняга манітора і да перыферыі. Так, тут у нас 2 Type-C раз'ёма по бакам, і тут таксама 2 Type-C раз'ёма і яшчэ міні-джек. Ніякага картрыдера, ні дыскавода тут няма. Усё гэта трэба праз донгал падвучаць. Ну і самае такое у яго яшчэ прышпільнае для мяне ў навінку ў ноутбуках гэта тач-бар. То бок гэта у нас, сябры, сэнсорная панель, якая замяніла гэтыя вось клавішы F1 и F2, на якіх там была яркасць, гучнасць і яркасць падсветкі клавіатуры. У прынцыпе, гэта файна. Ну, ён даволі тонкі, плюс у яго антыблікавае пакрыццё, за якім трэба слідкаваць, яно можа злезці, але менавіта для мяне гэта файнае прыдбанне. Таксама тут ёсць Touch ID, але ён тут не працуе. Як сказаў уладальнік, пасля абнаўлення сістэмы ён перастаў распазнаваць палец. Ну, элементарна, мы заходзім у налады, абіраем Touch ID, і ён тут не распазнае палец.
Зараз я вам гэта прадэманструю. Ну, в прынцыпе, мне не важліва, але, можа быць, калі-небудзь я займуся восстановленнем гэтага сканеру, магчыма, які-небудзь праграмны збой у яго адбыўся. Тут ужо ладно. І так, што па характарыстыкам? Ну, давайте пройдемся па характарыстыкам. Калі ласка, вось яго характарыстыкі, две відэакарты, 16 гигабайт аператыўнай памяці і SSD-диск на 512 гигабайт. Што вельмі файна для такога кошту, за які я яго ўзяў. Я тут ужо панастаўляў праграм, плагінаў, разумееце, да? Я тут ужо за амаль паўдня яго поўнасцю пад сябе наладзіў. Хтосьці зараз скажа, нахрена ты прыдбаў гэта старьё, гэта ж стары MacBook, ён на Intel, а з гэтага году macOS Tahoe, якая зараз называецца пад нумаром 26, яна не падтрымлівае больш працэсары на Intel архітэктуры, толькі ARM. І тут нават апошняя версія macOS, для яго даступная, гэта Ventura. Да, канешне, на яе там прылятаюць яшчэ нейкія патчы бяспекі, але апошняя версія для яго macOS гэта 13-я версія Mac OS. На 14-ю Sonoma, на 15-ю Sequoia і 26-ю Tahoe ён ужо не абнавіцца. Канешне, можна праз OpenCore патчеры, но і 13-я версія тут працуе вельмі файна, і ўвесь софт, які мне патрэбен, ён працуе файна. Так, цяпер аргументую, чаму не М-серыя. Таму што, працуючы на дзяржаўнай працы, ёсць выпадкі, калі цябе патрэбна вінда. Тут можна як праз эмулятор накаціць вінду, ну, праз віртуальную машыну Parallels, так, альбо нават проста ўзяць асістэнт Bootcamp і паставіць вінду сістэмай другой. Просто ось тут абраць образ вінды, колькі ты будзеш яму аддзяляць месца, і ўсё, і ў тебе будзе вінда. Плюс тут даволі файныя характарыстыкі. Да, канешне, M1, M1 Pro, нават M2 удзелае гэты MacBook. Але для мяне што важна ў такой машыне, каб я мог вольна адкрыць, напрыклад, праграму Reaper і запісаць, напрыклад, 4 сцяжыны ці нават больш сцяжын гуку, і потым на гэтыя сцяжыны накідваць розныя плагіны, а плагіны жруць даволі шмат. Вось, і каб гэта ўсё файна працавала, да, хтосьці скажа, для Reaper мог бы ўзяць на віндзе камп'ютар. Ну, ладно, Reaper гэта крос-платформенная DAW. Таксама я вельмі люблю працаваць у Logic Pro. У мяне на iMac, канешне, старая версія, чым гэта. Але, ў прынцыпе, іх прынцып работы не адрозніваецца, толькі адрозніваюцца, ну, кнопачкі сталі прыгажэй, інтэрфейс стаў прыгажэй. Што яшчэ? Так, давайте скіпнем вейфовскія плагіны. Так, дазваляем доступ. Он зараз пачаў сканіраваць тут нейкую бібліятэку новых плагінаў. Ну, пакуль будзе загружацца, я раскажу. На маім iMac стаіць старая версія Logic Pro X. Я ў ім настолькі пранікся пісаць аранжыроўкі. І на працы я на сваім старым MacBook таксама пісаў аранжыроўкі, зводзіў гэта ўсё. Вось, у прынцыпе, усё мяне задавальняла, плюс-мінус, там мог зрабіць фріз аўдіотрека, каб не віртуальны інструмент быў на сцяжыне, а каб вось ты напісаў нейкі інструмент, яго зафрызіў, ён ужо як аўдіофайл, да, вавачка. Але маючы вось гэту машынку на руках, я магу яшчэ больш якасна пісаць аранжыроўкі, зводзіць гэта ўсё на працы. Трэці пункт, чаму я ўзяў менавіта на Intel, а не на M-серыі працэсары. Шмат плагінаў, якімі я карыстаюся, VST-шкі, яны старых версій. Я не планую пераходзіць на новыя. Усе зараз крычаць, там павыходзілі нейкія новыя плагіны са штучным інтэлектам. Да, павыходзілі. Але я аматар вось такіх тых плагінаў, з якімі я працую ўжо больш за 5 год, VST-шак. І яны ёсць альбо не аптымізаваныя пад M-серыю, альбо на макбуках з M-чыпам працуюць праз разету, эмуляцыю x86 Intel архітэктуры. Дык навошта мне на M-серыі эмулировать x86, калі я магу купіць націўна Intel Mac
і накінуць гэтыя плагіны, яны будуць працаваць нацыўна, таму што ўсё ж такі Розета таксама аджырае пэўную колькасць рэсурсаў. Вось. Яшчэ адна прычына тое, што ў мяне ў карыстанні iPhone 12. Яшчэ адна прычына гэта тое, што ў мяне ў карыстанні iPhone 12 Pro, быў да гэтага мінік 12, цяпер 12 Pro, да, мазахіст Янка на 26 асі, і ўсе макбукі, аймакі, якія выходзілі да года 16, не бачны у AirDrop, таму што ў іх адрозніваецца версія Wi-Fi, версія Bluetooth. Не мой MacBook, не мой iMac не бачыць iPhone, хаця паміж сабой яны звязваюцца. А гэты MacBook бачыць, і я магу які-небудзь файл просто ўзяць з айфона і перадаць. Плюс тут цалкам інтэграцыя з аккаунтам Apple. Калі на гэтых вось старых маіх Apple девайсах я там магу максімум, што я магу зрабіць, гэта інтэграцыю FaceTime, iMessage, то бок калі мне тэлефануюць, я магу адказаць з MacBooka старога альбо з iMac'a, і там нейкія нататкі синхронізаваць, iCloud, то тут я все, что скопировал на айфоне, оно уставляется на маке. Все, что на маке скопировал, уставляется на айфоне. Можно выкарыстоўваць iPhone як веб-камеру у нейкіх відэазванках, на стрымах. Карацей, ультыматыўнае рашэнне. І, канешне, AirDrop. Што самае цікавае, да, што не шмат інфармацыі пра гэта, што вось розніца ў версіях Bluetooth і Wi-Fi адыгрывае ролю ў працы AirDrop і з новымі і старымі прыладамі, прыкладаннямі. Карацей, так, у нас усталяваны бібліятэкі. Все, вось, Logic Pro загрузіўся. Да, у яго адрозніваецца інтэрфейс, калі мы адчынім той же самый Logic Pro на маём iMac'е. Значкі іншыя, але ў прынцыпе прынцып працы, калі ты працаваў у адной версіі, пераходзіш на другую, вельмі падобны. Тут просто лепей алгарытмы таго ж самага FlexPitch, якім я карэктырую ноты вакала. Тут ёсць ужо ўбудаваны нармальны сэмплер, таму што на iMac'е трэба нейкае варыяцтва рабіць, каб гэта ўсё працавала. Вось. І што самае цікавае, вось MacBook стары і MacBook новы, і таксама iMac стары і MacBook новы не канекцяцца таксама па AirDropу разам. Я хацеў перакінуць учора файлы на гэты MacBook з iMac'ам, ён не перакідвае. І што я зрабіў? Я просто звязаў іх локальнай сеткай по Wi-Fi і по локалке перакідваю, тому што таксама розныя версіі Bluetooth і розныя версіі Wi-Fi. Хоць і стары iMac і стары MacBook падтрымлівае Wi-Fi 5 Гц, але у старых MacBook і iMac версія Bluetooth 2.1 EDR, тут ужо, здаецца, ці 4.2, ці 5-я версія Bluetooth. Ось. Так што вось такія справы. Буду карыстацца ім, накачу яшчэ вінду, буду тэсціраваць, можа, у гульнях. Ось пакуль такі пакет софта я усталяваў. Chrome Max Fan Control. Звычка такая ёсць, хаця ён не перагрываецца. Ось, дарэчы, гэта відэа я цалкам зманцірую на гэтым MacBook'у, заадно і праверу, наколькі ён хутка рэндэрыць відэа, да? Што яшчэ? RAR экстрактор, Viber усталяваны, NTFS Tool for Mac, Logic Pro X. Што яшчэ? Так, Clean My Mac, Final Cut, Waves плагіны, RX Audio Editor, CapCut скачаў. Паспрабую, што гэта за CapCut на macOS, да? PillTube для спампоўкі відэа з YouTube, OBS-очка, VPN-ка, Яндекс.Браузер, Яндекс.Браузера, Яндекс.Браузер, Яндекс.Музыка, Spotify, Camtasia. Карацей, ось так пакарыстаўшыся ім, я, ў прынцыпе, задаволены тым, што я зрабіў такое прыдбанне. Спачатку я прыхіляўся да версіі 2020 года на M1, але ў яго няма актыўнага ахладжэння. І плюс шмат плагінаў альбо не аптымізаваны для працы з M-серыяй працэсара, хаця ўжо 6-й год пайшоў, як M-серыя у кампаніі Apple, да, развіваецца, альбо няма нават версій пад цалкам M-ку і толькі праз разету. А ў новай macOS гэту разету планіруюць поўнасцю выразаць. І шмат софта, які пад
x86 напісаны, шмат яшчэ чаго просто не будзе працаваць на новых маках, а тут я магу нават і вінду накаціць і выкарыстоўваць стары софт. Мой прагноз, што гэты MacBook, улікоўваючы наколькі яшчэ трымаецца macOS 10.13.6, 10.13.6 выйшаў у 2017 годзе. Апошні патч бяспекі быў у 2020 годзе. macOS 10.13.6 9 гадоў, але і на ёй зараз можна, ось я з iMac выходжу ў інтэрнэт, карыстаюся тэлеграмам, і мой прагноз, што вось гэты мой MacBook, калі я буду ім акуратна карыстацца, мне праслужыць мінімум да 2032 года. Ну, то бок яшчэ 6 год ён спакойна зможа працаваць. Канешне, з кожным годам можа будзе менш софта, але, як паказвае вопыт на 10.13.6, у мяне Chrome самая апошняя версія, які ўжо піша, што камп'ютар не актуальны, але адчыняе файна ўсе сайты, усё файна з ім працуе, Telegram апошняй версіі, Viber апошняй версіі. Да, вось менавіта спецыялізаваны софт, там, напрыклад, Final Cut той же самый, да, там Camtasia, Microsoft Word засталіся на апошніх версіях, ну, на сваіх апошніх актуальных для macOS 10.13.6 версіях, але што змянілася ў Microsoft Word з 2005 года? Ну, дадалі там трошки функцыі, але асноўнае, што мы ў Word робім, гэта пішам дакументы, фармаціруем дакументы і друкуем. У PowerPoint што мы робім? Прэзентацыю. У Excel таблічкі. Што мы робім у Final Cut? Гэта манціруем відэа. Да, канешне, у новых версіях шмат функцый, але ну, новыя версіі по інтэрфейсу вельмі аднолькавыя, і будзем чесны, ці не манціравалі шмат фільмаў і відэа у 2017 годзе на версіі 10.4.6, тому што тут зараз 10.8.1, здаецца, Final Cut. Розніца ў версіях не так важліва. Важліва, наколькі гэта працуе файна. На маім iMac гэта ўсё працуе файна, а вось на маім MacBook 10 года, да, якому ўжо 16 гадоў у гэтым годзе, усё не файна. У яго ўжо адкрыццё Chrome вызывае затуп, але вось тут адкрываем Chrome, ён ужо адкрыты, дарэчы, да. Колькі заўгодна укладак дадавай, вось я тут праз тачбар дадаю просто, і яму будзе хоць бы хны. Ось. Хоць бы хны будзе. Таксама парадавалі тут дынамікі. У мяне у MacBook 10 года дынамікі ўжо адказалі служыць верай і праўдай, так? У iMac 11 года дынамікі таксама файныя, а тут яшчэ файней. Тут настолькі глыбокі гук, я такога гука, ну, нават нідзе і не чуў, насамрэч. Мне падабаецца, як адкалібраваны гук у айфонах, пачынаючы з 12 серыі, асабліва вось прошка, прям увогуле кайф. Тут 2 дынамікі, 3 мікрафоны. Ну і давайте што-небудзь паслухаем. Канешне, праз відэа на YouTube ацаніць якасць гуку немажліва, але давайте паспрабуем. Ты вось, ну, тачбар. Нехта, я калі выбіраў на БУ рынку макбукі, чытаў водгукі, хтосьці крытыкуе тачбар, хтосьці не крытыкуе, але пакарыстаўшыся дзень гэтым тачбарам, я ўжо некаторыя функцыі толькі раблю на ім. Чаму? Таму што вось ты пішаш паведамленне, каб не цягнуцца вось на гэтым велізарным тачпадзе да кнопачкі з эмодзі, ты вось на тачбары абіраеш кнопачку эмодзі. Карацей, гэта прикольна. Ну і у Apple софте аптымізіруецца гэты вось тачбар. У Safari можна ўвогуле там відэа пераматваць. У QuickTime плеере таксама. Вось у Logic Pro X тут шмат інструментаў вылазіць. У Final Cut шмат інструментаў вылазіць на тачбары. Гэта такая замена гарачым кнопачкам. Ну, давайте паглядзім, наколькі тут файны гук. Толькі мы яго спачатку ўключым і давайте якасць перавядзем у самую файную. Якая тут можа быць 1080p? Ну, давайте. Ён файна пераварвае такія відэа. Тут ёсць
пэўны намёк на басы, ну залежыць ад таго, на чым стаіць. Ну і два дынамікі, якія прыкрытыя вось такой сетачкай. Я спадзяюся, у іх не заб'ецца гразь. Ну мінулы уладальнік сказаў, што ён стаяў закрыты увесь час і просто да яго быў падвучаны донгал праз Type-C і ўсё. Ён карыстаўся ім вось праз знешні манітор, знешнюю клавіатуру і знешні тачпад. Давайте там, дзе шмат інструментаў, там барабасы. На жанчыны напоі быласы, разлюбілася крочыць на... Ну, даволі такі гукавіты MacBook, насамрэч. Ну і хутка пераматвае відэа без буферызацыі. Карацей, засталося мне толькі прыдбаць да яго донгал з Type-C на HDMI. Ну, там такі донгал на ВБшке ўжо едзе. І будзе файная працоўная станцыя, якая даволі лёгкая для сваёй моцы і якая даволі тоненькая. Вось гэта відэа я цалкам зманцірую на гэтым MacBook, і каб, ну, ацаніць. А вось такія справы, сябры. Буду рады і аддзячны за вашы каментарыі. Скажем так, што вы думаеце наконт гэтага, які у вас MacBook. Ну і, канешне, вось гэты свой стары 10-го года я прадаю. А вось такія справы. Гэта быў Янка. Вы на канале былі Янка Тэхнік. Усім да сустрэчаў.